Прывітанне. Раз, два, тры, чатыры, пяць. Ці нармальна мяне чуваць? Напэўна, нармальна павінна быць. Будзем спадзявацца. Сёння мы працягваем гуляць у метафоры фантазіо. Сёння другая частка нашага праходжання. Мы зноўку пагуляем недзе гадзіначку, а пасля ўжо наступная частка будзе ці не будзе ўжо заўтра. Даволі цікавы ролік на пачатку, які я чамусьці, напэўна, прапусціла ў першы раз, калі мы запускалі гульню, але, ну, можа быць, мы яго пасля зноўку паглядзім. Гэта вось, напэўна, была яго частка, якую я зноўку прапусціла. Чаму гульня перазагрузілася? Зараз калі ласка, я праверу налады ў сістэме, там зноўку, карацей, кожны раз, калі гульня, это, напэўна, наш нейкі дурацкі сетап, але кожны раз, калі гульня карацей, кожны раз, калі гульня перазапускаецца, чамусьці налады ўсе збіваюцца, трэба рабіць нанава. Чаму яно здаецца нармальна, і сёння ў нас нават нармальныя клавішы да джойстыка. Давайте зараз я скіну каму-нибудь спасылачку, калі мне яе дашлі. Гэта працяг учорашняга. Да? Цікава. Тае ж самае, да? Ну, самы лепшы стрымер Пуджык вось зараз сядзіць прям пад камерай. Не, тут няма тэлеграма нават. Это складана. У мяне на сёння ў якасці камеры мой тэлефон. Гуляю я са свайго ноутбука на тэлевізары, вельмі складана. Прынесеш мне яго пазней. Ну што, будзем сёння працягваць тады? Паціху, які на сейф апошні. Яны абодва прыкладна аднолькавыя. Будзем працягваць сёння прыгоды крыжыка. Можна паразмаўляць з усім. Учора мы скончылі гэты вось наш паплечнік, дадаўся да спіса нашых паплечнікаў. Дастаўлена высвятляюць, адкуль яны ўсе ведаюць гэта ўсё. Ён рыхтаваў прынца да таго, каб быць добрым фехтавальшчыкам. Ігрык гэта феі. Давайте зараз з гэтым хлопцам паразмаўляем за стролам. Ну да, я таксама не бачыла нічого падобнага. Увогуле зламаны. Ну да, праваднікі магіі. Напэўна, нешта з гэтым хлопцам не тое. Нейкая яго вельмі асаблівая сіла ёсць. Ну, паглядзім, ці атрымае строл такую таксама з часам. Давайте открывать. Зараз на нас хтось впаде. Ну, карацей, фея опять Галіка зноўку хоча паразмаўляць замест таго, каб з намі даваць нам паспаць. Паў мікрафон. Там нешта з камерай, а што з камерай? Піць? Можа быць, няма каннекшена? Інтэрнэт слабы. Ну да. Які смешны Пуджык хутка вылізваецца побач са мной на камеры. Тады тэхнічная прэрва. Ну да, нешта.
У такія моманты я думаю, што лепш рэшты запісваць відосікі і выкладваць іх у інтэрнэт проста часткамі там па відосіку па 2 ў дзень, чым стрыміць кожны дзень, таму што, ну, зрэшты, пакуль я не пачну стрыміць на Twitch, таму што вось кожны раз нейкія тэхнічныя чакалядкі. Мне здаецца, што калі запісваеш з гэтым неяк прасцей. Але ну зараз паглядзім. Магу вам пакуль што напэўна, зараз увогуле нічога не бачна. Пачакаем. Як ты адносішся да ідэі паказацца ў даць мне планшет, каб я паглядзела, як там яно выглядае. Ну, адзіны чалавек, які мяне глядзіць, гэта я сама, таму як бы, ну. Але да, гульня тупіць. То спынімся і пачнем занова? Ну ўжо 2 чалавекі. Прывітанне другому чалавеку, які мяне глядзіць. Пакуль у нас тэхнічныя чакалядкі. Чакаем. Трэба падрыхтаваць малюначак тэхнічныя чакалядкі. Каб было што паказваць людзям, пакуль у нас такое здараецца. Хаця, канешне, лепш было б, каб такога не здаралася, але да. Калі вы глядзіце гэты стрым, пішыце паведамленні ў чаце. Я зараз магу якраз такі іх чытаць, калі нешта ўвогуле там бачна. Я магу напісаць ад імя Колі. Прывіт. Што за алло? Першае паведамленне ў нас. Слухай, можа быць, няхай сабе тупіць гэтая камера. Ці ў цябе ёсць ідэя, як яе выправіць, Мікалай? Але ну у цябе стрым з затрымкай у любым выпадку. Ну можа быць кабель слабы. Можа быць, тады прыбраць камеру на сёння ды. Давай прыбярэм камеру, а пасля ўжо буду збірацца, таму што я хачу пагуляць і займацца. Гуляць у іншыя гульні. Трэба некаму патрэбна грындзіць у Геншыне іншым. Таму трэба
Я могу починать? でもできるだけ体は休めといてね。 Угу. Спаць на зямлі гэта непрыемна, да. У студэнцкія годы вельмі шмат мы гэтага рабілі, але 分かった。そうしとくよ。 прык. 実はね、さっき人間に襲われた時、 Дзіўны 変な голас. 声が聞こあ Да, ん мы たを таксама 導く чулі ことが дзіўны голас. 私の役目。 А, なんだったんだろう。 голас ёй сказаў нешта іншае. Для яе быў яе асаблівы тэкст. 私 Цікава. さ、あんま導けてないよね。前例任務だけって言っておいて。 Ну, гэта было дакладна не яе віна, здаецца. こんな危険な目に遭わせるつもりはなかったの。 Як яна 責 павінна 任感じてる。 прадбачыць. ガリカのせいじゃないから。それはそうかもしれないけど、力当て Будзе にしてる。 выратоўваць нас ад усіх これから праблем. もよろしくね。 А ў нас верыць. Ну, добра. 寝つけない時こそ本の出番じゃない？ Да. О, атрымала. Телефон я 残 магу. 念だけど、この世界は小説とは違う。 О, які ён 戦いと魔 гарачы. 法が飛び交う争いばかりの世界よ。 Не скінула я сабе яшчэ новую спасылку. Цяпер, зрэшты, можна гуляць. Прабач, прабач. У тым свеце, які ў іх апісаны ў кніжкі, таксама вайна. だから今だけはその夢物語を楽しんで。おやすみ。 У. Я. О, котик. 来たね。待っていたよ。どうやら面白い力を手にしたようだ。 Ну, наўрад ці гэты чувак з коцікам やはり благі. 君は興味深い。 Хаця, ну, што здараецца. ほう。君がその小説に心を馳せることでつながるみたいだ。 А. Пра гэта я чытаю кніжку, і таму ён можа са мной стасавацца. Прикольна. 自己紹介させてもらうよ。 А. Прикольно. 君が、そしてここは僕の書斎だ。なかなかだろう。ある力を研究するためにわざわざしつらえた Той жа коцік цікава, ці гэта ў яго некалькі. アカデメイヤと僕は呼んでいる。だが僕は実はここから出られない。弾圧され閉じ込められたんだ。正教を報じる王に О, абцасую яго класны.
僕は幽閉の際に何かされたようで、ここが王国のどこなのかをどうしても思い出せない。外に声も届かず途方に暮れていたが、君が現れた。なぜだ。どうだ、僕と手を組まないか。手を組むって。 Советский Союз. Союз нерушимый. 君は知りたいことがあるはずだ。あれこそが本来の魔法。魔導機なんか必要ない。人はその身に宿したマグダだけで姿さえも変えられる。О, я могу изменять свою внешность, ну прикольно. Мне не потрібні ніякі проводники магії, цікаво. 中でもあれは伝説とされる魔法の秘宝。 Архетипи. アーキタイプと呼んでいる。 Юнг. アーキタイプ。 Архетипу. 英雄的な美徳の心。英雄像を持つ者だけに現れるという変身 А, の ну 力だ。 типа вяртаецца гэта амаль рэінкарнацыя ў гэтай гульні. 歴史に現れた英雄たちの中には半身のような姿で、でも力を君ほど自在に扱ったという記述は見たことがない。君なら Я 力を得ただけじゃなく лепш за ўсіх. Ну, 極められ клёва, たアーキタイ клёва. プの究極。それはきっとこの世のあらゆる災い、 Ну і, напэўна, гэтыя ж архетипы у нас будуць ва ўсіх. 真の英雄の力だ。 Цікава, што няма ліпсінку паміж 2D картинкай і 3D картинкай. 君がそうなってくれれ Точно ば王国に理想を取り戻したいという僕の夢もきっと叶うだろう。 2D картинка размаўляе крыху долей, чым 3D картинка. Так, ён хоча, каб вы здзейснілі яго мару. 君が力を使いこなせるようあらゆる知識と手助けを惜しまないつもりだ。どうだい。 Каму не? 取引成立だな。 Помовились. Мауку чує голос. 理想郷を追い求める研究者モア。彼こそ探求士彼との絆を育てることであなたが眠る新たな Типа ён будзе нам дапамагаць адчыніць больш невед. 君を綴る物語を見せてくれ。 А, ну можна будзе выкарыстоўваць розныя. О, прикольно. Хто ведае, з кім яшчэ можна 君とは近 паспрабавацца. いうちに Уніквачу, また会うだろう。 далі. 大きな楽しみが増えた。国葬まであと5日。 Трэба зрабіць за 5 дзён, я не разумею. Пакуль што і гульня нас настолькі лінейна вядзе, што я не ведаю, мне типа паспяшацца трэба ці трэба. О, гэта просто стварае адчуванне таго, што трэба спяшацца, калі насамрэч спяшацца не трэба. そこでこの先の山林を突っ切ってそこから廃鉱山の行動。それならこっそりオートまでつけそうね。ではお前が先鋒を務めろ。実戦訓練だ。そういえばグライアス、あの力についてな。あれは正しい道を歩む者だけが使える力と聞いている。昔任務中に存在を知る機会 Будь があった。 праведник. Добре. 初めは半信半疑だったが、その片鱗を見せられて、確か何とか手にできないかと研究も修練も重ねたが、グライアスにもそんな忘れる А, ну яны зараз усе, дзякуючы мне, напэўна, змогуць карыстацца гэтай сілай архетипаў. 覚悟の上だ。見張っているからな。分かってる。信用しろ。 Беру. では
迷わないよう正しい道す。ここ Это короткий шлях до столицы. それなら Грантрад. Грантрад это... よし。ここだな。ここだな。 Могу выбрать некий інший шлях, типа... よせ。 А, ён бы не хотел туды вяртацца. Ну, логично. А калі вось так? えっと О, я цяпер магу побачыць усе ここだな。 дадатковыя штукі, якія я не бачыла, таму што не разумела, як у мяне працуе мапа. Не было бачна літарак ад джойстика. Ну, цяпер бачу. Давайте пойдзем на... Ах ты. 油断するな。 Так. Так, наперад. А, ну карацей, ён будзе нам напэўна нам ノルド дапамагаць. 廃鉱山オートの北西に位置する Ой, як мы медленно ідзем, сапраўды як オートから地下に пехам. 連鎖を買われ盛んに発掘が行われていたが近年正教府からの急の達しで閉山が言い渡された。 Церква закрыла их. 今や人気を失った鉱山への林道へ踏み入っていく。 Ударилася? どうした？ А, за нами сочать. У-у-у. いや、 油断するな。 Не, за нами дакладна нехта сочыць. Я думаю, што гэта людзі. 見て О, ворагі. Корво. いや、 進むわよ Пойдем. А, яны ідуць за мной? Прикольно. 安全よ Ой, а это что я? Зрабіла хутчэй сабе часач. Там дикие собаки. どうした。 Угу. いいか。見ろ。 Ён слабее мяне, ну дакладна. А, вось цяпер яны вучаць мяне, як разумець, наколькі ворагі сільныя ці не. Вядомыя будуць белымі. ЛБ. よし。 やってみて そこか。 Ой. 捕らえた。 Да, я думаю, что тут нам повновартостым бою уступать не треба было. Ой. А, не. Солома и бриллиантик побач з соломой. Ну, да. Ой, а чому я так хутка бегаю? いいか。 Угу. А, это вось про тое, як змагацца ўсім разам, да?
Ну, хутчэй, канешне, просто затыкиваць іх, а не ўсім атрядам біць, але я так разумею, гэта толькі супраць вельмі слабых монстраў атрымаецца, супраць усіх астатніх не атрымаецца. 頼むぞ。それなら О, дзякуй, Кэп. Ой, 簡単にやられはしない。 напэўна, я гэта дарэмна зрабіла, да? А. РТ можна назваць, тады... ну, зразумела. Ну, давай, РТ. 相性を調べる必要があると А, 王者の давайте 魂を паспрабуем архетипам яго 突きやれろ。 дарыць яму. Ну, нормально. 甘かったか。 Ну, добра, што мае кампаньёны самі б'юцца. Мне здаецца, што гэта крыху аблегчае гульню, хаця, можа быць, з часам мне бы хацелось наадварот больш іх кантраляваць. Я памятаю, Якудзы гэта мела сэнс. Так, паспрабуем іх так затыкаць усіх гэтых сабак. Да, затыкалі, нормас. Так, а як мне зрабіць погляд ад гэтага феі? Я ўжо забыла. Ага, вон там. Пупум, пупум. Гэтая моцная, таму трэба яе абіць. О, клёвая білка. 加減はしない。風よ。まだ耐える。 Зараз даб'ем гэтую птушку. Канечне, калі ў яго вочы чырвоныя, ён такі вельмі прыхудзікі. それでも近くに敵は残 Больш ворагаў няма. Але ёсць прадметик, трэба збіраць. О, трэба яшчэ... Какая кара? Брыльянтик. Ну, дакладна, брыльянтик. Трэба не забывацца, карацей. Збіраць прадметы і шукаць іх. 戦しかない Не ведаю навошта, але, ну, ладно. О, гэта я... гэта я паспела напасть. Так, класна. Давайте паспрабуем. Яна не ведае, чаго мы баімся, таму яна не можа сказаць. Ну, давайте паглядзім. 姫を頼む。 Ну, я думаю, что нормально, да. Такие пушечки новые. 次も自信を持っていこう。片付いたか。これで安全になった。 О, это что, торговец с ней? Давайте поспробуем. Ну, да, дакладна, за нами сочыць чалавек. Гэта вельмі лагічна. Давайте паспрабуем, паглядзім, што можна яго набыць. Лекарства. Маем. Можам набыць одно такое, калі нам хапае грошай. Да, давайте набудзем. Калі хто-небудзь памрэ, хутка. Я думаю, што можна папрадаваць. Хутчэй за ўсё. Ну, усе, якія з брыльянцікам, гэта ўсё тое, што яны будуць прапаноўваць прадаць усё. Напэўна, да, можна прадаць. Давайте прададзім. О, грошы з'явіліся. Ага, але набыць у яго можна было толькі гэта, да? Ну, паслухаць? Што мне распавядзе? Ну, карацей, ён нам распавёў старыя навіны. Ён напаў на мяне раней.
шкада, што ён толькі аднаго гэтым вялікім чуваком б'е. 大丈夫やれるよ А калі я паспрабую проста мечом вдарыць? その調子だ。 Ну, з іншага боку яны вельмі слабыя, так што я думаю, нормально. Блин, ледь не добила. Ім крыху не хапіла. Мне пакуль што вельмі саундтрэк у гульне падабаецца. Усё як усё, а саундтрэк вельмі класны. Магічны. Мага пакуль. Не ведаю, наколькі гэта разумная стратэгія. Давайте. Солома. Найс. Ой. Давайте паспрабуем падабегчы да яго. Ага, ну ладно. Давайте протягивать их. このまま追い詰めるその息だ恥ずかしくない王者の魂をここに最後だ О, ну 15 урона, дякую. А, ну, что это было? Строл. Блин, знайду себе больше компаньонов, выгоню. Или будешь протягивать так мазать, а то весь час мажешь. Там еще собаки будут. Давайте попробуем их так полить. Завали. А там нешта было, нешта лежало, ці мне падалося. Пятага мы ўжо роўня. Пэўна, мне падалося. А, ну там наперадзе я бачу. А, ну можна тут. О! Это уже великая птушка, але это все равно амаль добили. А, ну все, добили. Нормально. 話にならんな。敵は倒しきったみたい。しばらく安全よ。 А пошня. Ха-ха-ха. 先手だよし行くぞ王者の魂をここに Яше. Птушечек. 落ち着いていこう Давайте попробуем аутобой. Потому что гэты пакуль што такія простыя, што шэй будзе. О, гэта можа быць фея, калі з пульса феі выпала. Можа быць так хутчэй будзе, бо калі я буду націскаць на клавіш кожны раз, то... Так, ну што, і нас... А, нехта побач ёсць, не? Ворог, да? この戦い負けられ Каб ない гэтая птушка была. Ну, строл, карацей, мажа больш за ўсіх у мяне ў камандзе. Трэба будзе яго это... прокачаць. 長いは無用だ。 Так шкада, што вось гэтыя каментары, калі яны людзі распавядаюць гэтыя там, типа, што на японскам, яго няма ні ў субтытрах, нічога. Блин, ну дзеля гэтага ўключаць сабе ангельскую агучку, ну не хочацца. Ну і тое яны не заўжды ёсць ангельская агучка, на самом деле, у якудзы гэтыя мелкія фразы таксама вельмі часта ўсё роўна толькі на японскам. О, зараз будзе босс. О, нас нападают люди. Yes. Ага, ну не люди, а гэта, як там их тут называть? Старый хрыч! Ну, а где повага до старейших, а? Ай, да ладно, хто яшчэ каго заб'е зараз? 兵隊相手は初めてだけど Найс. モンドール。見たか。
А, ну это будет аутобой моего уделу, здається. Веб 1. Фото и активировать блок. Зараз поглядим як. 王者の魂をここに突きやれろ。Я ж назвала, нажимала на Б. Тактика. Я зараз не можу нічого зробити, тому що інші чуваки мене не лечать. Вони тільки самі б'ються. Але я думаю, що нормально. Яны супроць іх магію не в гэтую вогняную не выкарыстоўваюць, тому я думаю, что будзе нормально. Ага, хілку далі. Напевно, треба хіти будзе ў наступны раз прокачаць. Я думаю, что нехта там сидел и чакаў вас. Хлопцы, треба быть осторожными. Треба быть осторожным. Ага, давайте, да, давайте. Николай, а зробишь мне гарбатки? Кого-нибудь гарячего? Дякую. Классная музыка. По приказу теократической монархии. Цікаво. Ну, карацей, будуть... Тут будем драться больше с людьми. Ну, с іншими расами этого свету, а не с людьми. Не забываем. О-о-о. Можно подрыхтоваться. Тут гэты... Давайте поразмаўляем. Ну да, мы хотим, как все думали, что мы загинули. Ну, я так само думаю, что это некая лухта, что это не нечто... Братей. Одно. Вось гэта набудзе. Хай будзе. Больш не роўна нічога цікавага няма. Можа быць, часам зможам і зброю набываць, яшчэ што пакуль што. Ну, томаты. Ну, теперь тебе цікава ці не опасны факторы, але, ну, я думаю, што ў параўнанні з людзьмі яны норм. Зараз я зачыню сабе в окно, але а там фонарь ока свеціць. І паспаць. Скажи, Пучык. Ну да, что все доведаются, и сами не хотят попритягивать. Ну да. Что, наперед? Наперед, поехали.
Норд. Скайрим для Нордов. しかし А, це надо типа, ну да. Нешта не тое. Напэўна, і гэтыя ўсе шахторы ўжо памерлі. Цікава, чаму яны так моцна за намі сочаць. А, нікога нельга пакідаць у жывых? А, яны, напэўна, хацяць, каб усе думалі, што ніхто не ведаў пра вось гэтага людзей, ці што такое, гэта нейкая змова, да, згодна. いつも通り Лепш адразу ў атряд, бо... 最後まで油断せず思い切ら А, ну яны зусім слабенькія, зразумела. 負けるか守れ Блокаваць ББ. А, я павінна... Зразумела, гэта я замест свайго хода магу стаць у абарону. У абарону, ўсё. 敵がいるよ 気をつけて お前すごいな Сугойна. Добра. Я просто хотела поглядеть. 安全よ Так, тут. Добра. Я напереди ёсць. Давайте заб'ем. こっちより弱い敵しかいないみたい О, тут будут нишки? Да, металлолом, ура! Ну, каменчики выглядают цікавей, чым просто металлолом, але ладно. 安全よ Я гляну коротко ли? Конечно. О, некий шахтор. おい大丈夫か Его забили. Это те солдаты. 早く 俺たちの製造を知っていて Ну, карацей, гэта нейкім чынам люк нам саджае жыць. Напэўна, гэты галоўны зладзей. Ой. Да, я згодна. Таксама цікава. Каго гэта яны лёгка пра нас ведаюць. こんなところで Покулі так актыўна на нас нападаюць. Нічога няма, нічога няма. Якага. Да. О, まさか какали, ну да. Да. Гэта камандзір やはりあんた мерзкі. Мерзкі тоўсты чувак. Карацей, японцы не... 俺たち以外に生き残りなんて砦に行かなかったあんたしか考え Ты られないからだ погибли, акрамя. まさか3人も生き残り近くの部誰も生き残らない予定だったか Да, и он не знал, что там будет человек. あそこに人間が現れると知ってい Так. たら Напевно, просто нас ставил. Ой. Гарбатка забліп... Обліп... Як обліпів? Белоруску. Хто ведає, напишіть. 前から目撃情報が多かったからな。餌を増やして誘ったのさ。みすみす死にに行かせたの。国軍では人間に勝てない。その А. 民にはっきり分からせる必要がある。 Я наоборот спробую упевнить усіх, что люди настолько дрэнные, что им никто ничего не может 軍 зробить. の評判が下がることで得をする輩がいるわけだ Угу. 狼 Ух, да, 救世 это. 主こいつ А, まさか не Люк, а Луи. ルイの手下か。民は哀れなほどに愚かな。このくらいやらねば王国の救い主が誰なのか理解できない。 Один тиран. そ
に始まったことではない。新兵どころか村一つ。 Ну, карацей, зараз ми його 見捨てただと。 заб'ємо. 7年前6月最初の火の曜日。 Называлась Галия. Кава не наша ОГГ, это была тезка-то. 俺はな、俺はその村の生き残りだ。 А, юнопошні чоловік з тоски. Бо зараз ми гэтаму клінкеру покажемо. 助けて。貴様らは誘い込まれたのだ。検問のない道はここだけ。計算済みよ。どこまでも腐ってやがる。貴様のようなクズ。命に変えて О, його зараз так само буде архетип. Да-да-да-да-да-да-да-да. 汝遺恨に焼かれし人、 Скорбність. 憂いを抱える旅人。あなたもまた道を選ぶ時です。汝王道を照らす輝ける星よ、目覚めなさい。 А. これは Awaken. The land. まずい。上様に見捨てられればもはや行き場はない。 Ну, карацей, зараз к этому капитану упалят. 貴様らに現実を叩き込んでやる。 А гэты таксама Нікі? 現実だと。力ある者が義務を果たさず、罪なき者が死んでいく。そんなものが現実なら、俺が全部壊してやる。うわー О, да, так само достає своє серце. Кому їх серце? オストロールだハリエイタス。 О, це мікрофон! も両津も家族すらも今はない。残ったものはただ一つ。この身に流れる貴族の血。貴様ら悪を滅ぼす尊き者の使命だけだ。 Мотивує людей. Оправдана шляхта, да. Вау. Кльовий дизайн. Да. 来い、正義を叩き込んでやる。 Honor, да, наперед. 彼にまで同じ力が？だったらなんだか知らんが、それこの魔導機の力で焼き払ってやる。部下を盾に保身に走るか。ふさわしい目に合わせてやる。魔導機の力は強 Да. 力だ。大将間違うな。危ないと思って。 Ага. Ах. 叩き切る。 А, я думала, что это будет уже атака на ус. シーカー突きやれろ。黒い。では行くぞ。死ね。 Мерзкие, это. Короче, треба ファイター。 солдатиков перши. どう？ Обороняют держа. 耐えるな。 А? 死ね。うまくよけた。やるわね、ストロール。 王者の力。 Короче, Экстроу може не тільки мазати, але ще й 状況が悪い。 добре ховатися. 黒い。 Тепер все. 死ね。 А пердер... Тренды капитан будет. はあ。叩き切る。大丈夫。行くぞ。Дай жоба. まだ耐える。
めを頼む。 Так, это твой опошний ход. 死ね死ね Могу тебе сказать то же самое. Щине, щине. ただただ М. 死ね Это было моцно, Олег, это тут больше тебе не снимается. О, это был крит урон, мой певно перший. О, мы атрымалі новую броню. 悪くないな。 Ой, гэты чувак таксама цяпер прокачвае. また強くなったよ。 А. А. Ага. Этот чувак у нас сильный. Але ён сам размеркаваў свои поинты. А. 士官にまでこんな狂信者が生まれているとは。 俺も魔導機なしで А, гэта заразна. Ты ад крыжыка падхапіў. Гэта ведаеш, хвароба, якая перадаецца праз паветра. Таму цяпер вы ўсе такія, і наступны на чарзе будзе грай. こいつと同じか。お前たちは一体。俺はレオン・ストロール。ただの田舎貴族だ。クリンゲルが言ってたろ。人間に襲われた村を俺はその村ハリアの今さらガテンが言ったよ。道理で早馬を送ったあの悲劇がルイの策略。俺にも理由ができた。もう成り行きでついていくわけじゃない。俺を О, ну цяпер ён грае пачне яму давяраць нам. Нормальный ад. こっからは見張りの手間が少しは省けるか。 І у цябе толькі адно вока, каб за ім сачыць. Лепш захаваць яго для чаго-небудзь яшчэ. 認めてくれるんだな。お前たちの構わない Крыжык заўжды згодзін на ўсё там. Нормас. Крыжыку добра. よろしく、兄弟。兄弟。ま Бразерс. あ改めてよろしくな。誇り高き貴族ストロール。 Бояр. この絆を育てることで、Новы архетип які. Дае магчым. Трымаць гэта ваяр будзе. А? 志を共に。もしかしてあんたも感じた？考えてみるとあんたが目覚めた途端なО, мы уходим до мора. Ой, раз нами и Галика, кстати. ここどこ？ А, нет, только Галика. 驚いたな。妖精か。もはや滅んだと思っていたが、うわ、何その失礼な言い。思っていたより早い再会になったね。まさか君以外にまで新たな目覚めが。これアーキタイプを本来の魔法だと言ったこと覚えてるかい？正直飲み込めてないかな。 Кажется, ничего про ваш свет. Следует тому. 例えば君はエルタ族だね。 Партли. 社会の鼻つまみ者。ひどい話だ。君の背負う定めだな。誰しも定めに苦しむ。でもその恐れや不安こそ自分に眠る力だ。そして人々は苦難の中で
それ仲間の彼にも定めとそれゆえに信じる道や美徳があった。だから君を見て目覚めたんだ。 Contagious. 君のアーキタイプにちょっと、あんた誰？どこまで知ってんの？言っとくけど、彼に手出したら承知しないから。ほう、ずいぶんつながりが深いんだな。 Короче, Пайман. Пайман. Что она там Пайман, что она тут Пайман. Просто Пайман. 最初はそうでもなかったけど、今じゃ運命共同体だし、心の奥で繋がってんの。でしょ？ Кстати, реплики прям вось-вось от Пайманы забрали. そうだな。 И отказы так само такие же. 私、お互い背中預けるか。神秘の妖精ガリカ。彼女こそ魔術師の美徳を心に宿す。 О, зараз Галика так само отшинить некий 彼 архетип. 女との絆を育てることであなたに眠るあんたを迷わせない。これが私の役目。 Да. Логично. 興味深いな。今ので分かったろう。君は他者の覚悟ある、そして自分や仲間たちがどんなアーキタイプ、例えばそう、もう一人の連れの眼帯の男。どうやら彼はアーキタイプについて Типа у Грая уже есть его архетип, он просто не каже нам. 本人の言葉通り、ものにならなかったんだろう。グライアスも同じ力使えるように。探求者のアーキタイプの特性。いや、君自身の特性かもな。やは А, り君は何か特別らしい。 наш архетип дозволяет нам шукать 早速 этих 試してみよう людей じゃない и か。 заражать их этим. Зараз з Граєм так само порозмовляємо. Дева. これだ。Треба використовувати маглу на те, аби отримувати новий архетип. Да, можна їх вивчати по ходу сюжета. Магла. А, можна міняти архетипи. つまりさあ І архетип для його вибрати. І маг, я думаю. Треба маг. Потребується маг. Штани. Ну, напевно, на японській мові це нормально. Я думаю, що він вояр, ну, навряд чи він який маг. У нас, звісно, нема мага ще, але він докладно не маг. Ураці. なるほど。これはね。いいか。もちろん。 А, ну вось гэтыя сэрцы іх, якія такія нейкія механічныя, незразумелыя, гэта вельмі цікава. Грая мы просто прымусілі атрымаць сваю архетипічную сілу, і он не сам вырашыў, здаецца, што хоча гэтага.
Мгм. 俺もまだ成長できるとはな。興味深い。 А, типа, что можно брать для різних паков, різні архетипи. Надеюсь, что отримається. Ну, давайте тролу дадим магию. Он як... なるほど。興味深い。これはね、いいか？ Пробуем. 頼んだ。もちろん。 Ну, Строл, нават калі ты не хацеў быць магам, то цяпер ты маг. ああ。よし、この力なら。Есть архетипы. А, そうだ。 Кратей. О, котик, можно поразмаўляць з котиком. よしよし。 О! Можно погладить котика. Ну, Кратей. この猫は Плата. О, ён нешта отдал. いい子だ。 Можно еще погладить котика? Ну, цікаво, да. Марейн, здається, гэта ж їй, да. Цікаво. 待って、また Форма Гермеліна. Прикольная форма у нас будет. Окей, я думаю, што гэта, напэўна, прыйшлі мае узнагароды за супер мега прэміум версію, якая ў мяне. Буду спадзявацца, што яны не зробяць маю гульню занадта лёгкай на практыке. А, яшчэ і грошай адсыпалі, ну, карацей. А зараз, як было б у Якудзы ў супер мега версіі, ты просто адчыняеш інвентар, і ён забіт усім на... Так шмат. Так, што мне хочаш сказаць, Каліка? Праўдны? Мор. Насамрэч, я хочу... Я зараз подумала, што, напэўна, я хочу сабе ўзяць архетип мага там. Сабе хочу. Сама хочу магам. Але... А, у мяне... Але... мага. Маглы. Ладно, может. Лекции. А, можно позадавать ему вопрос. Просто... А, гэты... Да, заўжды хочу паразмаўляць пра котак. Заўжды. А, ён просто быў тут.
Ну да, таму што коцікі яны створаны дзеля таго, каб іх гладзіць. Вось мне тут побач ляжыць пуджык, і я яго глажу. Рынок 10, давайте погуляем 2. Обус. へえ。これはね、 Ну гэта сапраўды як сапраўдную сеть. Глядзець. Гэта усялякі. Пасля. О, а можна пайсці наверх яшчэ палазіць.いい？ Ага, добре.いい？ Там адсюль. Класний. Аліка.先ほども言ったが、どうも君は君が力の系譜をはるかなぜなら英雄とは孤立していては異端者人々のために多様な英雄の力を目覚めさせた者だけが Картинки вельмі шмат розных героїв, тому я думаю, що да, ми побачимо. 今後は君が自らの意 People. 思で例の僕の本を開いてここの僕はいつだって君の行く道 Але гэта міленька, што гэта аўтар кніжкі, якая ўвесь час あれ？ сталі глядзе. どうしたんだ二人とも。突然ぼーっとして。ぼーっと？私たちってずっとここにいた？実は俺も何やら妙な感じだ。急に感覚が冴えてきたというか、昔魔法修練していた頃を思い出 Ён す。 вивчав магію, все ж. それってじゃあさっきのは現実なんだ。グライアス、それ多分彼の影響よ。魔法って里で鍛えてたんでしょ。その時に形にならなかった技を目覚めさせたっていうか。Нехта мне нейкі каментар напісаў. Я не бачу поки што. Сёння включана камерай, але падабайка. І цябе, Сярожа, прывітанне, калі ты ўсё яшчэ тут. Найс. Ой, хаця б нехта глядзець мой стрым, да. なんだと。にわか Як に вы は гэта 信じられない。 зрабілі? Мы цябе прымусілі. 正直私たちもよく分かってないの。でもこの感じ、確かにそうらしい。一度は諦め Ён た хацеў 魔 быць 法 магам. よし Цікава. 気合を入れ直して進むぞ。それと戦闘ではお前に指示を仰ぐとしよう。俺も頼む。我流で行くより。 Угу. Вось цяпер я магу эміграваць, окей. Кто бой. Ляпы у кота такія ляпы трэба будзе неяк на... Я хацела сёння так зрабіць, але напэўна трэба будзе сапраўды так у наступны раз зрабіць. Просто камеру паставіць на пуджа, каб усе маглі спакойна глядзець на тое, як прыгожанька пудж побач са мной. Асноўная праблема ў тым, што магчыма пуджык захоча сысці кудысьці падчас стрыма. Ну, прыйдзецца падумаць пра гэта, што рабіць, да. Ага. Так, так.
ЛБ. 国葬まで Окей. もうあまり Годна. 見て Гэта аўтар. どうした？ А. О, Бак где? Со мной. А. Ну, я б на іх месцы насамрэч сачыла за гэтым генералам, таму што ну капітанам, бо ну ён усім распавядзе, што ён жывы. Ладно. Ага. Можна глядзець, як іншыя што рабілі. Ну, гэта даволі добра, даволі карысна, да. Так, не, а? Ага. А хто? Мах, воін, два воїна. Хто я? Калі больш прокачаний у основному. Ладно, нічого страшного. Епідемію нам не потрібно. Правильно. Давай порозпитаємо. Добре, все добре. Тепер так само архетип, тому все у нас буде чітко. 行くぞ Кажеш? Я б так само за ним поганялася, але ну ладно. 必ず Давайте. Вы поняли, что он погиб за нас, или ну? おすすめだよ。 Что новое можно набыть, але улічу, что у нас там есть группа. Что у нас уже есть ней зброя и броня. Я бы спочатку поглядела, что ありがとうよ。 как нам. どうする？ Ну всього... у Галіки так само ёсць ней. Ну, прикольно, але яна, напэўна... О, тут показываюць наш архетип. Крыжик. Что у нас? Оружие. Ой. Форма капитана. А где все то, что нам дали? Добре. Яна типа на кім... што гэта яны толькі могуць гэта насіць. Раса солдат. Это то, что она была на кем? Давайте.
Это ботин. Краткі. А, гэта, напэўна, все тое, што є па госці. Там от. Бачу, як гэта паглядзець, хто ўжо гэтым карыстаецца. А, гэта о, гэта. О, мне так. Де ўсё тут што? Толькі, напэўна, знешні выгляд. А, паглядзець на папер... Зараз я... Гэта моя... моя... тое, як я іду да кароны. Прикольно. Давайте нам... Думала, што гэта тое, што мне там далі. Клёвае адзенне. Прошу. Это можно набыть. Могут надеть усе, але яна... Магии. Магии. Так само, моему так само, калі я хочу яго побить магом, то я вот не... Ось гэта так, ну, це буває вельми корисно, а гроші зараз. Та, ён добрий малий. Покуль не поздно. Да ладно, мы там у всех развалим. Не турбуйся, чувак. Поехали. Тільки вогонь. Ну, вогонь у нас, здається, есть. Этого. Давайте набудем хилок и пойдем в побег.
вылезем. Поглядь. Тримається. Напевно, торговець пойде за нами. Що? О, да, я згодна. О. Ну да, ні. Це... Ну, гэта, напэўна, спецыяльна зроблена, каб не прайсці. А, ну... можна... О, гэта было цікава. Як я прыгожа ўсіх магу... вось гэта адзенне з'явілася. Я могу теперь бафать. Найс. Так, давайте-ка переопранемся. Нечто. Форма святого Гремлина. Пола формы. Пробыть это будет. О, да, это. Покинем. А может. А мне. И... ну, карацей, огонь против гэтых не працуе. Давайте паспрабуем. Ага, так само не працуе. Ага. Ага. Карацей, фізичный урон, слухайте. Грай, ну. Это что было? Так, пробачь, Пуджик, я тебе напужала, да, своими. А. Собачки, привитание, собачки. Также не стало всякое там напереди. Вон там еще нечто. Треба все забрать, все у дом, Зараз вы зразумееце, что это мой стиль гульни, все у дом. Мне кажется, что магия это странно працует. Да, я. О, ён напал на меня перший. Мерзкий. Ну да, у меня нечто да их слабость некая. Гэтага норм. Треба використати предмет. Хитов його. Архитом. Просто обороняется.
慌てることもない。 А гэта для архі. この一撃で А, отсюда. 長いは無用だ。行くぞ。ひどい。 О, некий шок. Уна. Шкада, што гэта не мімік. Цікавіць, ёсць у гэтай гульні мімік? Было б вельмі... Можа быць жорстка, але цікава. О, фак, магией. Давай свой бог огнем. Кач. Да. А, у меня все еще ожог. Прикольно, я вылечилась. Але 王者の魂をここに все равно, типа... Прямого урона огня. Все еще в огне. Цікаво, типа, напевно, треба спеціальний нейкий предмет там 下手な戦いはできないぞ поставить, гореть. Так, тут архитектура. Что нам будет у тобой? Ну, прикладно то же самое, да. И просто бья руками. 意外と楽勝だったな ねえ、やけどしてない？回復した方がいいよ。よしやろう やけどになってる。これじゃ動け Да, я ведаю, что у меня ожог. Як, что мне зробить? Я б щось... 覚悟はいいか炎の力だもう少しだその調子。任せるよ 敵、残り2体。燃え尽きろ 油断しないでね。突きやれろ最後だ Так, а что вы, собственно... А, нет. Яйца нормально. Как уж считается? Ну, да, для гэтых простых магічны урон. Доўна. やけどしてるよ。誰か回復してあげて。 Окей, ну вот я подлешиваю. Это не помогает. А, калі... Ёсць у меня? Можа мне дапамагчы. Падмет. Ага. Магла. А, здыма... А, вось. Яны спецыяльна выдалі нам прадметы, якія будуць дапамагаць гэтага. Так, там няма, да? いいもの見つけたなどうそうだ Раз. Так, смей меня бить, хорошо. 全力を尽くす一撃で А, ну так, давайте как лед бить. もう少しだ Ага, на вот льдом, на вот... 間合いを取る А, о, вось як перапрыгну. Линию. Окей. Давайте 頼むよ просто атакуй. 残したか。凍らせてやる仕上げだこの一撃で よし Ровно. 次も自信を持っていこう Куда она? Ну все, напевно, я уже стану. こんなとこだな Зараз про заканчивай. いい手応えだ На вечаровы променад. Всім раю. Хадзіць на вечаровыя променады гэта вельмі карысна. Так, я думаю, што я буду гэтага чувака ў першую чаргу ў мага качаць. やって А, やる ой. さ 油断しちゃダメよ。 マジシャン燃え尽きろ І 自由な旅人の力を最後まで油断大敵だ どうするか。ファイター叩き切る。 а, трэба 動 было. きなしの魔法って Ага. Зараз гэты даб'е.
распавядалі мне, што іх можна толькі вагнём, ну і льдом, так здаецца. やれるようになってきたのか。よし。 Такая 敵はもう бодренькая. いないな。 Та, здаецца, ворагаў больш не засталося. 宝箱が Толькі 近い не よ ёсць. Пабег. Бярем яго. О, розныя кампаньёны побач стаять. О, нейкія добрыя спагіці. Шкада, што аўтаматычна не прапанавала іх апрануць. Можа быць, яно само іх аўтаматычна апранула. Рад. А ладно, зараз подорвем. まさか Там человек, да. Як класно ён долбанул их всех разом. Можно мне почастей так долбать их? 下がるよ。 Ага, а вот супраць гэтага мы можем выкарыстаць прадмет. У меня ёсць ледяная глыба. Одному противнику. Одному как одному. Давайте хотя бы одному. 慌てることもない。行くぞ。シル。残り一つ。すごいや。どうするか。手加減はなしだ。炎の力だ。 Ну все. Тетенька раскидала их у всех. よし。我次も自信を持っていこう。片付いたか。これで安全になった。 Ну да. Наступная частка. Бачите, 3 прохода розныя. Треба проверить, куда ісці, да? Ага, ну там сундук, там, ну давайте пойдем туды, где толькі рэчы. О, собачки, прывітанне. О, зубы. Зубы гэтыя дзікія, канешне. Цікава, чаму гэта такія монстры ўвогуле? Хто іх прыдумаў? Як і што? Як гэта па лору будуць тлумачыць? Ну, я так разумею, мы зараз будзем забіваць яшчэ аднаго чалавека, да? Дзікага. Паглядзім. Не, выглядае як выхад, але, напэўна, гэта не выхад, а наступны праход. Бачыце, ён пад зямлёй. Хаваўся, гэты моцны. Давай. Ага, вельмі. Ён увогуле... Вагонь, карацей, зразумела. Вагонь супраць яго безумоўна выкарыстоўваць. Як наконт вось гэтых всіх фізічных навыкаў? Такое сабе. Подлічыць строла. Давай, подлічыць строла. О, невялікая колькасць. Тут нормальная колькасць. Ну што, бліз? Так, цудоўна. Давайте возьмем прадмет і яшчэ раз долбанем яго глыбай. Ну, нейкі тлусты гэта чэр. Ой. О, я адлетела. О, такими темпами. Такими темпами я, конечно, могу еще и отлететь от его.
さて Ён атакуе яшчэ раз за свайго сябра. Цудоўна. Бо інакш ён бы мяне забіў, канечне. Кровень? まだ敵が残ってるみたい。注意して。 А, ну вось гэтыя пі. Як я? Ну што, у бяспецы? Ну, зараз паглядзім. О, сундучок там зараз яшчэ. Есть лут. Зараз збіраем. О, цікава. А, трэба яшчэ нейкае, типа, распазнаванне, да? І ў церкву і чысціць адзенне. Ну, ладно. Зараз думаю, даволі хутка мы дойдзем да церквы, каб гэта зрабіць, калі мы ўжо пачалі знаходзіць такое адзенне, трэба такое магічнае рабіць. Праз некаторы час мне, напэўна, надаест схадзіць на кожны вугал і забіраць адтуль усю гэтую мелач. Норм. Ага, 2 праходы, як мы бачым, але яны аб'ядноўваюць. Там ёсць ворага, там няма ворага. Давайте ўсё. Каб адразу на яго не нарвацца. Зубы. О, новый навык у нашага воїна. О, хто тут? О, нічого собі, я эту штуку... Ой, мяне атакавалі. Ой, яны ўсе разам, нічога собі. Ой, я забыла выхіліцца. Ой, гэта я, канешне, дарма зрабіла. А можна збегчы? Так, паўтарыць бой ад пачатку. А які сэнс паўтараць бой ад пачатку, калі я яшчэ не атакавала? А, ну, мяне нават забілі, да. Цікава, калі быў аўтасейф апошні, тому што, ну, типа, тут, канешне, мае шансы нейкія не вельмі добрыя. Давайте паспрабуем. Ладно, давайте пачатку падымем майго крыжыка. Цяпер гэтым чуваком давайте пане. Ховала меня. А, блин. Так, этому я пойму. Он норм. Ой. О, как 3 норм. Отхит. Что у нас теперь Па-першым, але я ему не дам. Зноўку вось гэты. Давай. А, предмет. Подала. Выкрыстовывать.
てることも英雄の力。前へ Або 突きやれろ Аутобой мне зробить? 凍らせてやる。叩き切る。甘かったか。この Смело я уже что-то 氷の力だ。 опек. Можно не сказать мне как два раза. よしよし、俺たちのうまくよし成長したぜ。 Новый уровень, ну классно. Не, ну этот чувак качается у воина. しばらく安静よ Так ладно. Могу ли тут ховать гуль? Ага, я не могу так. Ладно. Далее. 近くに宝箱があるみたい Ай. Было быстрее уступать у боя, или ладно? Ой. Что вы? Але музыка боевая, вельми классная. Добавится. ゴールがやけどに敵の追撃に気をつけて やるべきこ С と тобой は分かった справиться. つもりだ。この調子だ。オンに切る。 Ага. 凍らせてやる。残り2つ。風よ 残り2体 Ага. А это просто обороняется, типа? Там у всех бафнул. やっと一息つけそうだな。くそ、やけどしちまった。回復頼む。 Распад бешенцы. Собраны. Ага. Cut. 回収しておけ。Так. О, виглядає як вигляд. Зараз я розберуся до конца тут. Хвилиночку. Магла там такая густая, тому треба розібратися з нею. でも少し休まない そうだ。 А, наоборот, гэта. なあ。 Больше гулять. Подшить у магловых. Зрозуміла, тут можна. Тоді ми почнемо. Запис. А, зробіть запис. Захавалася. Всім дякую, калі хто-небудзь быў са мной побач сёння і усім, хто глядзіць гэта відэо пасля ў запісу. Няхай у вас все будзе добра. І пабачымся ўжо заўтра ці паслязаўтра. Стаўце лайкі і распавядайце ўсім.